Штогод 15 сакавіка ў нашай краіне адзначаецца Дзень Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. На Смаргоншчыне святочнае мерапрыемства пад назвай «Наш выбар, наш закон» і ў будучыні крок, прысвечанае гэтаму дзяржаўнаму святу, прайшло ў мінулую пятніцу. Красоты и добра, сильных духом людей. Перезвон родников и журчание душ, хлеба сольная, чистая, белая русь. Сёння мы ганарымся, што маем сваю дзяржаву, свае песні, нараджаем дзяцей і ўпэўнены ў заўтрашнім дні. Марым і верым, што наша краіна заўсёды будзе квітнейчай і незалежнай. І гэта ўсё адбываецца дзякуючы асноўнаму закону нашай краіны – Конституции Республики Беларусь. Велика и значима роль основного закона страны в нашей жизни. Он является важнейшим фактором дальнейшей консолидации общества, сохранения в нем гражданского согласия, мира и стабильности. Жители Сморгонщины являются активными участниками происходящего процесса в стране. В районе созданы оптимальные условия для деятельности общественных организаций и объединений. Сохраняется атмосфера межнационального и межрелигиозного согласия, укрепляются исторические традиции и духовные ценности нашего народа. У нашай краіне на ўзроўні дзяржавы заўсёды высока адзначаны клопат аб выхаванні дзяцей і забеспячэнні гарманічнага развіцця юных грамадзян. Асобая ўвага і падтрымка ў краіне надаецца шматдзетным маці. У гэтым годзе ордэн маці з рук старшыні Смаргонскага раённага савета дэпутатаў Сергея Кудзенчука атрымала наша зямлячка Сняжана Глебава. Наступным на сцэну падняўся намеснік старшыні Смаргонскага раённага выканаўчага камітэта Ігар Шчасны, які падзякаваў за плённую працу на працоўных месцах нашых землякоў, людзей, якімі мы ганарымся і якія за сваю актыўную грамадзянскую пазіцыю атрымалі падчас свята падзякі ад прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Далей на сцэну падняліся юныя жыхары нашага раёна, якія дасягнулі 14гадовага ўзросту, каб атрымаць асноўны дакумент грамадзяніна – пашпарт. Дарэчы, гэта усебеларуская акцыя, якая праходзіць ужо больш за 20 гадоў, падкрэслівае пераход у дарослае жыццё і дазваляе яшчэ лепш усвядоміць, што цяпер моладзь стала паўнапраўнымі грамадзянамі Рэспублікі Беларусь, адказнымі перад сваёй краінай і яе законамі. Таксама на сцэне выступілі удзельнікі ваенна-патрыятычнага клуба «Подзвіг», якія нядаўна былі прыняты ў яго рады. Іх выступленне стала прыкладам таго, як маладыя людзі могуць быць сапраўднымі патрыётамі сваёй краіны. Ад кіраўніцтва Смаргонскага раёна члены клуба атрымалі падарункавыя выданні Конституцыі Рэспублікі Беларусь. Свята суправаджалася выступленнямі маладых і ўжо вядомых выканаўцаў і калектываў. Хора вучняў старэйшых класаў дзяржаўнай установы адукацыі Смаргонская дзіцячая школа мастацтваў імя Міхала Клефаса Агінскага, узорнага калектыва ансамбля танца «Віляначка», народнага цымбальнага аркестра імя Александра Дзяругі, Міланы Кастусік, Міраславы Мігановіч і іншых. А скончылася пятнічная імпрэза сцяг-шоу ад вучняў сярэдняй школы нумар 6.